Христус уваскрос, сапраўды уваскрос. Гэтым урачыстым пасхальным ускліканнем прагну прывітаць кожнага з вас, паважаныя тэлегледачы, дарагія браты і сёстры, усе людзі добрай волі. На гэтай трансляцыі з Ватыкану, з плошчы Святога Пятра, будзем бачыць святога Айца, які скіруе да нас пасланне «Урбі эт Орбі» – гораду і свету. Для мікрафону брат Вадзім Войцік, капуцын. Гэтая трансляцыя адбываецца дзякуючы тэлеканалу «Беларусь-3» Белтэлерадыёкампаніі. Сёння велікодная нядзеля, нядзеля з мёртвых паўстання Езуса Хрыста. Найвялікшая урачыстасць, найвялікшае свята у каталікоў, хрысціянаў, якія складаюць даволі вялікі працэнт у свеце. Гэта 1 мільярд і 400-600 мільёнаў. Ва ўсім свеце 17% усяго насельніцтва зямлі. Гэта асаблівы дзень, і мы па-беларуску называем яго Вялікдзень, таму што гэта сапраўды вялікі дзень перамогі Хрыста над смерцю. Калі мы успамінаем гэтае здарэнне, што адбылося 2000 гадоў таму, калі Езус уваскрослы выйшаў з магілы. Вялікдзень інакш называем Пасхай або Вялікай нядзеляй, і гэта з'яўляецца найважнейшым і самым старажытным хрысціянскім святам. Менавіта ў велікодны час спаўняецца найважнейшая таямніца хрысціянскай веры. Вялікдзень – гэта ўспамін мукі і ўваскрасення Хрыста. Можна сказаць, што святкаванне распачынаецца ўжо на тыдзень раней. Папярэднічае ўсяму пальмовая нядзеля, якой распачынаецца ўрачыстасць Вялікага тыдня, што завяршаецца пасхальным трыдумам, у якім мы яшчэ трываем. У святы пасхальны трыдум уваходзіць Вялікі чацвер, Вялікая пятніца і пасхальная вігілія ў святую ноч, якую мы перажывалі. І сёння ва ўсіх касцёлах Беларусі і свету адзначаецца гэтая урачыстасць з мёртвых паўстання. Таму з гэтай нагоды папа Леў XIV скіруе, як і штогод гэта адбываецца на урачыстасці Раства і Пасхі, сваё асаблівае пасланне да каталікоў усяго свету, да хрысціян, але таксама да ўсіх людзей. Цяпер мы назіраем за цэнтральнай лоджай балкон базілікі Святога Пятра, адкуль праз некалькі хвілін з'явіцца святы Айцец Леў XIV, прамовіць сваё пасланне, але таксама вельмі істотным з'яўляецца тое, што ён удзеліць свайго благаслаўлення. Апостальскае благаслаўленне – гэта духоўны акт, які мы можам атрымаць дзякуючы сродкам масавай камунікацыі, такім як тэлебачанне, радыё, інтэрнэт. Таксама ў любой кропцы планеты, дзе б мы не знаходзіліся, атрымаем благаслаўленне асабіста ад святога Айца. Хрысціянская вера абапіраецца на ўваскрасенні Хрыста, якое з'яўляецца доказам здзейсненага збаўлення, выратавання чалавека. Уваскрасенне Пана, як трыумф Хрыста над смерцю, гэта таямніца, якая надае сэнс хрысціянскай веры. Пасля смутку, роздуму, начнога чування у Вялікую пятніцу настае час шчасця і радасці, бо ўваскрасенне Хрыста – гэта знак яго перамогі над грахом і смерцю і шанец на вечнае жыццё. Святы пасхальны трыдум католікі скончаць сёння у нядзелю другімі нешпарамі, малітвай літургічнай, якая завершыць гэты самы кароткі час пасхальнага трыдуму і распачне велікодны перыяд, які будзе трываць 50 дзён. Таксама нас чакае актава свята Пасхі. То есть 8 дзён, якія мы святкуем як адзін дзень. Адна цэлебрацыя, адно урачыстае святкаванне ўваскрасення Хрыста. Бачым на пляцы прыгожыя кветкі і таксама удзельнікаў паліцыі Італіі, Рыму, якія называюцца карабінері, але таксама тут ёсць і швейцарская гвардыя. Гэта папская гвардыя, асаблівыя адзінкі,
якія будуць вітаць святога айца на пачатку, і пасля будзе таксама выкананы гімн абодвух дзяржаў Італіі і Ватыкану. Гэта будзе першае благаслаўленне Урбі et Орбі на Вялікдзень для святога айца Льва XIV. Год таму гэтае благаслаўленне удзяляў яшчэ папа Францішак, які спачыў дзень пазней, на велікодны панядзелак, 21 красавіка 2025 года. І такім чынам для папы Льва гэта першае у яго пантыфікаце цэлебрацыі адзначання Пасхі, удзелу ў імшы Вялікага чацвярга, таксама ў літургіі Вялікай пятніцы і крыжовага шляху ў Калізеі, дзе ён асабіста нёс крыж падчас гэтай малітвы, падчас набажэнства крыжовага шляху. Папа ў пасхальную вігілію адзначыў: неабходна несці ў свет дары згоды і міру, бо у воскресенне Христа адкрывае шлях да новага жыцця, якое вернікі пакліканы несці ў свет словамі веры і ўчынкамі міласэрнасці. Тым часам бачым, як народ, людзі, асобы, якія прыбылі на плошчу святога Пятра, выказваюць сваю радасць, цешацца, бо гэты дзень сапраўды вялікай узнёслай радасці і святкавання, перамогі, якую таксама мы выражаем праз тое, што урачыста спяваем «Аллилуйя», гэты радасны спеў, які быў праз увесь Вялікі пост, мы не маглі яго спяваць, не маглі гэта слова казаць у літургіі. І таксама праз радасныя спевы, праз радасныя воклічы, праз тое, што ёсць такая сапраўдная атмасфера святкавання, бо верым, што дабро і святло мацнейшае за ўсё, што можа нам перашкаджаць, за ўсялякую цемру, зло і наш грэх. Бачым пілігрымаў з Паўднёвай Амерыкі, з Калумбіі. Уся плошча запоўнена людзьмі. Сёння ў Рыме вельмі сонечная, прыгожая пагода. І ўсе ў чаканні на з'яўленне святога айца, які скіруе слова і ўдзеліць сваё благаслаўленне. Вялікдзень – гэта найбольш распаўсюджаная ў нашым народзе назва асноўнага і найстаражытнейшага хрысціянскага свята у Васкрасенні, альбо з мёртвых паўстання Пана. І оно адзначалася ўжо першымі хрысціянамі, таму лічым самым старажытным. Але свята з'яўляецца рухомым, і оно не прыпадае на нейкую пэўную дату. І ў лацінскім касцёле адзначаецца ў першую нядзелю пасля першай веснавой поўні, пасля дня раўнадзенства. Калі ж на гэты самы дзень прыпадае і юдэйскае свята Пасхі, то святкаванне Вялікадня пераносіцца на наступную нядзелю. На Вялікдзень таксама у нас, славян, існуе звычай благаслаўлення традыцыйных велікодных страваў. Хлеба, альбо печыва, мяса, вяндліны, солі, а таксама фарбаваных яек, якія з'яўляюцца неад'емным атрыбутам святочнага стала і сімвалізуюць новае жыццё. Бачым герб Льва XIV у цэнтральнай лоджы, балкону, дзе ён з'явіцца праз хвіліну. І ўжо бачым, што шторы адхіляюцца у чаканні з'яўлення паслугоўваючага з крыжам і святога айца у асістэнцыі двух кардыналаў пратадыяканаў. Святы Айцец вітае прысутных, сабраных на плошчы, людзей, асоб прыбылых з розных краін, пілігрымаў. Цяпер будзе выкананы гімн Ватыкану і Італіі.
ідзе спецыяльны абрад прывітання святога айца швейцарскай гвардыі. Святий Отець промовляє: Fratelli e sorelle, брати і сестри, Cristo è risorto. Христос воскрес! Pasqua. Со святом Великодня! Da secoli la На Chiesa працягу canta стагоддзяў con esultanza, касцёл з узнёслай радасцю спявае пра падзею, якая з'яўляецца вытокам і Il падмуркам Signore яго della веры. vita era morto. Пан жыцця быў мёртвы, але цяпер жывы і трыумфуе. Sì, ne Так, siamo certi. мы ўпэўненыя. Cristo è Христос davvero сапраўды risorto. ўваскрос. Tu, Re Ты, vittorioso, пераможны валадар, abbi pietà змілуйся di над noi. намі. La Pasqua è una Вялікдзень vittoria — гэта перамога. della vita sulla Жыцця morte, над della смерцю, luce sulle святла над tenebre, цемрай, dell'amore любові над sull'odio. нянавісцю. Una vittoria Перамога, carissimo якая prezzo. каштавала вельмі Il дорага. Cristo, Христос, il Figlio Син di Dio Бога vivente, живого, ha dovuto павінен быў morire памерці e morire і памерці su una на крыжы. croce, dopo aver Пасля subito несправядлівага un'ingiusta асуджэння, condanna, здзекаў essere stato і катаванняў scardito e torturato, і праліцця e aver ўсёй versato сваёй tutto крыві. il suo sangue. Come Як сапраўднае vero ахвярнае agnello ягня, immolato, ha preso Ён su di узяў на sé сябе il грэх peccato del свету mondo, e і così так ci ha вызваліў liberati усіх tutti, нас, e con а разам з noi намі anche il і creato ўсё dal стварэнне ад dominio панавання del male. зла. Ma Але come ha vinto як Gesù? перамог Єсус? Qual è la forza Якая con сіла cui ha дазволіла яму sconfitto раз una і volta назаўсёды per sempre перамагчы старажытнага l'antico праціўніка, avversario, il князя principe di гэтага questo свету? mondo? Qual è la Якой моцай potenza Ён con cui уваскрос è з risorto мёртвых, dai morti, не non вярнуўшыся ritornando да alla vita di ранейшага prima, жыцця, ma але ўвайшоўшы entrando ў nella жыццё vita вечнае eterna e і тым aprendo самым così адкрыўшы ў nella сваім propria целе carne il пераход з passaggio da гэтага questo свету mondo да al Айца. Padre? Questa forza, Гэтая сіла, questa гэтая potenza моц è Dio сам stesso. Бог, Amore любоў, che якая crea e стварае і genera. нараджае, Amore fedele любоў, fino alla верная да fine. канца, Amore che любоў, perdona якая e прабачае riscatta. і збаўляе. Cristo, nostro Христос, Re наш vittorioso, пераможны валадар, ha combattuto змагаўся e і vinto выйграў la sua сваю бітву battaglia праз con даверлівае l'abbandono fiducioso адданне волі alla volontà Айца, del Padre, al яго suo плану disegno di збаўлення. salvezza. Così Так, ha Ён да percorso канца fino прайшоў alla fine шлях la дыялогу, via del dialogo, non не a на parole, словах, ma nei а на fatti. справах. Per Каб знайсці trovare noi нас, perduti, si è заблукалых, fatto carne. Ён стаў целам. Per Каб liberare вызваліць noi нас, schiavi, нявольнікаў, si è fatto Ён стаў schiavo. слугою. Per Каб dare даць la жыццё vita a нам, noi mortali, смяротным, si è Ён дазволіў lasciato забіць сябе uccidere на sulla крыжы. croce. La forza Сіла, con з cui якой Cristo Христос risorto уваскрос, è цалкам totalmente пазбаўлена non гвалту. violenta. È Яна simile падобная a да quella зерня di un пшаніцы, chicco di grano che якое, marcito nella згніўшы ў terra зямлі, cresce, расце, si apre прабіваецца un паміж varco tra le пустазеллямі, zolle, прарастае germoglia і e diventa становіцца una spiga залатым dorata. каласом. E ancora Яшчэ più больш яна simile падобная a да quella di un чалавечага cuore сэрца, umano якое, che, ferito da зраненай un'offesa, крыўдай, адкідае respinge інстынкт l'istinto di помсты vendetta і e поўнай pieno di літасці pietà моліцца prega за таго, per chi lo хто ha яго offeso. пакрыўдзіў. Fratelli e Браты і sorelle, сёстры, questa гэта è la сапраўдная vera сіла, forza che якая porta прыносіць la pace мір all'umanità, чалавецтву, perché бо стварае genera адносіны relazioni павагі rispettose a на tutti i ўсіх livelli, узроўнях, tra le паміж persone, людзьмі, le сем'ямі, famiglie, i gruppi сацыяльнымі sociali, групамі le і nazioni. народамі. Non Яна mira не імкнецца all'interesse да particolare, асабістай выгады, ma al але bene да comune. агульнага дабра. Non Не vuole хоча imporre навязваць il свой proprio уласны piano, план, ma але дапамагаць contribuire a ствараць яго progettarlo і e a ажыццяўляць realizzarlo разам з insieme іншымі. agli altri. Sì, Так. la У risurrezione воскресенне di Христа Cristo è il гэта principio пачатак новага dell'umanità чалавецтва. nuova. È Гэта ўваход l'ingresso у nella сапраўдную vera terra зямлю promessa, абяцаную, dove дзе пануюць regnano la справядлівасць, giustizia, la свабода, libertà, la супакой, pace, dove дзе ўсе tutti si прызнаюць адно riconoscono аднаго fratelli e братамі sorelle, і сёстрамі, figli dello stesso дзе ўсе Padre, дзеці аднаго che è айца, amore, які ёсць любоў, vita, жыццё, luce. святло. Fratelli e Браты і sorelle, сёстры, con la сваім sua з мёртвых risurrezione, паўстаннем il Пан Signore яшчэ ci mette мацней ancora ставіць нас più перад драмай potentemente нашай di fronte al свабоды. dramma della nostra libertà. Перад пустой магілай мы можам, як вучні, напоўніцца надзеяй і здзіўленнем.
або як вартаўнікі і фарысеі напоўніцца страхам і звяртацца да хлусні і падману, каб не прызнаць, што той, хто быў асуджаны, сапраўды ўваскрос. У святле Вялікадня дазволім сабе здзівіцца Христом. Дазволім Яму змяніць наша сэрца ягонай бязмернай любоўю да нас. Хто трымае ў руках зброю, няхай адкладзе яе. Хто мае ўладу распальваць войны, няхай выбірае мір. Не мір, які навязваецца сілай, але мір праз дыялог. Не праз жаданне панаваць над іншым, але праз імкненне сустрэць яго. Мы пачынаем прывыкаць да гвалту. Мы скараемся перад ім і становімся абыякавымі. Абыякавымі да смерці тысяч людзей. Абыякавымі да хваль нянавісці і падзелаў, якія сеюць канфлікты. Абыякавымі да эканамічных і сацыяльных наступстваў, якія яны выклікаюць і якія мы ўсе адчуваем. Назіраецца ўсё больш выразная глабалізацыя абыякавасці, каб ужыць выраз дарагі папу Францішку, які год таму з гэтай лоджы скіроўваў да свету свае апошнія словы, нагадваючы нам, колькі прагнення смерці мы бачым кожны дзень у шматлікіх канфліктах, што ахопліваюць розныя часткі свету. Крыж Хрыста заўсёды нагадвае нам пра цярпенне і боль, якія суправаджаюць смерць, і пра пакуты, якія яна прыносіць. Усе мы баімся смерці. З-за страху адварочваемся. Выбіраем не глядзець на яе. Мы не можам працягваць быць абыякавымі і не можам змірыцца са злом. Святы Аўгустын вучыць: калі ты баішся смерці, любі ў васкрасенне. Будзем і мы любіць у васкрасенне, якое нагадвае нам, што зло не апошняе слова, бо яно было пераможана ў васкрослым. Ён прайшоў праз смерць, каб даць нам жыццё і супакой. Спакой пакідаю вам, спакой мой даю вам. Не так, як дае свет, я вам даю. Супакой, які дае нам Езус, не проста прымушае зброю маўчаць, але гэта супакой, які кранае і змяняе сэрца кожнага з нас. Навяртаймася да супакою Хрыста. Няхай чуецца крык міру, які зыходзіць з сэрца. Таму я запрашаю ўсіх далучыцца да мяне ў малітоўным чуванні аб супакоі, якое мы будзем цэлебраваць тут, на плошчы Святога Пятра, у наступную суботу, 11 красавіка. У гэты святочны дзень адкінем усялякае жаданне спрэчкі, панавання і ўлады, і будзем прасіць Пана, каб Ён дараваў свой супакой свету, спустошанаму войнамі і пазначанаму нянавісцю і абыякавасцю, якія прымушаюць нас адчуваць сябе бездапаможнымі перад абліччам зла. Даручым Пану усе сэрцы, якія пакутаюць і чакаюць сапраўднага міру, які толькі Ён можа даць. Даверымся Яму і адчынім Яму наша сэрца. Толькі Ён чыніць усё новае. З Вялікаднем! Святы Отец прамовіў словы свайго паслання. Хоча таксама выказаць на розных мовах віншаванні і пажаданні з Вялікаднем. Цяпер будуць гучаць іншыя мовы, на якіх Святы Отец прачытае віншаванне.
Apporte à tout le monde la joie de Jésus Французская ressuscité мова. et présent parmi nous. Inglese. Английская мова. Happy Easter. May you bring the joy of Jesus, who is risen and present in our midst, to all you meet. Tedesco. Немецкая мова. Freu Ostern bringt allen die Freude des auferstandenen Jesus, der unter uns gegenwärtig ist. Spagnolo. По-испански. Feliz Pascua. Lleven a todos la alegría de Jesús resucitado y presente entre nosotros. Portuguese. На португальской мове. Feliz Páscoa. Levai a todos a alegria do Senhor ressuscitado e presente entre nós. Polaco. По-польску. Radośny świąt, wielkanocnych. Arabo. Арабский. Quijama Magida. E cinese. Fuhotia quale. E latino. И латинская мова. Felix sit vobis Domini resurrectionis festivitas. Iesu resuscitati inter nos adstantis, laetitiam cum omnibus communicate. Таким чином, Святий Отець повіншував на різних мовах со святом Пасхи. Regina Celi. І тепер співає Марину антифону Регіна Целі, Володарка неба. Володарка неба, устешся, аллилуйя. Бо той, кого під серцем носила, аллилуйя. У вас крос ён, як прадказваў, аллилуйя. Богу за нас молися, аллилуйя. Gaudi et lectare Virgo Maria, alleluia. Веселися и радуйся, Маті Божия, аллилуйя. Бо воскрес Пан правдива, аллилуйя. Deus, qui per resurrectionem Filii Tui, Domini nostri Iesu Christi, mundum letificare dignatus es. Presta quesumus, ut per eius genetricem Virginem Mariam, perpetue capiamus gaudie vitae, per Christum Dominum nostrum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер и заўсёды, и на веки вечные. Аминь. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Pro fidelibus defunctis. Requiem Молитва aeternam Done за eis померлых. Domine, Вечный отпочинок дай им, Паня, а святло вічне нехай їм світить. Нехай відпочивають у супокої. І зараз Святий Отець поблагословить, уділить своє урочисте понтифікальне благословення Урбі et Орбі, городу і світу. Il Santo Padre Leone XIV, Святий a Отець tutti i Лев fedeli XIV, presenti e a quelli che ricevono усім la sua присутнім тут benedizione вірникам і a усім, mezzo della radio, хто della отримає televisione його e delle благословення altre tecnologie через di телебачення, comunicazione, радіо і інші concede l'indulgenza сродки, plenaria nella forma уділяє stabilita dalla повного Chiesa. відпусту. Preghiamo Dio Onnipotente Молимся всемогутному Богу, щоб заховав надовго папу, дав йому здоров'я і так само уділив супокою його святому костьолу і усьому світу.
Святыя апостолы Пётр і Павел, у моц і ўладу якіх мы верым, няхай заступаюцца за нас перад Панам. Амень. Праз малітву і заслугі благаслаўлёнай Марыі, заўсёды Дзевы, благаслаўлёнага Міхала Арханёла, благаслаўлёнага Яна Хрысціцеля, святых апостолаў Пятра і Паўла і ўсіх святых, няхай усемагутны Бог змілуецца над вамі, адарваўшы вам усе грахі, няхай Езус Христус давядзе вас да вечнага жыцця. Амень. Адпушчэнне і прабачэнне ўсіх вашых грахоў, час для сапраўднай і плённай пакуты, заўсёды скрушанае сэрца і направу жыцця, ласку і суцяшэнне Духа Святога, а таксама вытрываласць да канца ў добрых учынках, няхай вам удзеліць усемагутны і міласэрны Пан. Амень. А благаслаўленне Бога Усемагутнага, Айца і Сына і Духа Святога, няхай сыдзе на вас і застанецца назаўсёды. Амень. Такім чынам, Святы Отец удзяліў урачыстае папскае благаславенне для жыхароў усяго свету. Цяпер вернікі, прыбылыя на плошчу, развітваюцца са святым Айцом. Цяпер на пляцу вельмі гучна, бо шмат групаў выкрыкваюць розныя рэчы да папы, Льва з яго прывітаннем, а швейцарская гвардыя збіраецца пакінуць плошчу і зноў гучыць гімн Ватыкана. Ось бачым з лёту птушкі, як выглядае ўся плошча, базіліка злева і пляц святога Пятра у цэнтры Рыму. Папа Леў XIV сёлета устанавіў спецыяльны год святога Францішка, які мы цяпер перажываем ва ўсім паўсюдным касцёле. Ён здзейсніў гэта, каб кожны хрысціянін, ідучы за прыкладам святога з Асізі, сам станавіўся прыкладам святасці жыцця і нястомным сведкам. Таму ёсць прадугледжаны таксама поўны адпуст членам францішканскіх сем'яў першага, другога, трэцяга ордэнаў і умовы для ўсіх вернікаў. Пенітэнцыярыя таксама удзяляе поўны адпуст усім вернікам, якія, не маючы прывязанасці да граху, прымуць удзел у годзе святога Францішка, наведаўшы ў форме пілігрымкі любы францішканскі касцёл або месца культу ў любой частцы свету, прысвечанае гэтаму святому. І умовы адпусту звычайныя. На яго могуць атрымаць таксама пажылыя людзі, хворыя, тыя, хто клапоціцца пра іх, а таксама ўсе, хто па сур'ёзнай прычыне не мае магчымасці пакінуць свой дом. Калі яны, не маючы прывязанасці да граху, з намерам пры першай магчымасці выканаюць 3 звычайныя умовы. Духоўна далучыцца да юбілейных цэлебрацый года святого Францішка, аферуючы міласэрнаму Богу свае малітвы, боль і пакуты ўласнага жыцця. Тым часам бачым, як святы Айцец Леў XIV таксама развітваецца з пілігрымамі і пакідае балкон базілікі цэнтральнай лоджы. Вось пілігрымы з Мексікі, іншыя, якія вельмі цешацца з таго, што ён выказаў пажаданні і віншаванні з Вялікаднем таксама на іх мове. Кожны пачуў на сваёй уласнай мове гэтай важны заклік, важнае ўскліканне і пасланне, што Христос уваскрос. І мы перажываем гэтую урачыстасць сёння, у гэты цудоўны, сонечны, цёплы дзень.
бачым укрыжаванне. Тут Езус укрыжаваны і таксама аздоблены рознымі раслінамі, кветкамі на пляцы. Вельмі заўсёды урачыста і багата святкуюцца гэтыя два найважнейшыя святы – Раство і Пасха, Вялікдзень. Святы Отец у сераду падчас агульнай аўдыенцыі нагадаў, каб вернікі каталіцкага касцёла былі тымі, хто выходзіць да людзей. Светскія вернікі складаюць пераважную большасць Божага народу і пакліканы актыўна сведчыць Евангелію у касцёле і ў сучасным свеце. І, канешне, натхненне для такой місіі, для сведчання можна браць з прыкладу святога Францішка з Асізі. І таксама кардынал Паралін, прамаўляючы у Асізі, казаў, што Францішак сёння вельмі патрэбны кожнаму, усяму свету. Яго аскетызм, уменне радавацца малым рэчам, адчуваць сябе братамі ўсіх і ўсяго – гэта сапраўды дзейсная тэрапія, якую святы Францішак прапануе свету, які сёння характарызуецца нястрымным жаданнем валодаць раскошай, марнатраўствам, павярхоўнасцю і спажывальніцтвам. Таму пасланне асійскага бедняка сёння актуальнае для пакалення, якое пакутуе ад трывогі і суму. І мы ў гэтым годзе перажываем, таксама і ў Беларусі, у нашых касцёлах францішканскіх, гэтую юбілейную эту ласку, магчымасці атрымаць адпуст і асаблівым чынам святкаваць таксама і Пасху ў святле святого Францішка з Асізі, які 800 гадоў таму адышоў з гэтага свету. Заканчваючы ўжо нашу трансляцыю, дарагія браты і сёстры, паважаныя сябры, тэлегледачы, хочацца пажадаць вам у гэтае цудоўнае свята усяго найлепшага, каб супакой, святло надзеі і сапраўдная радасць спадарожнічалі вам, каб гэтая перамога Хрыста над злом і смерцю таксама была прысутная ў вашым жыцці, каб вы змаглі атрымаць і зведаць плён гэтай перамогі, бо гэта датычыць кожнага чалавека, кожнай асобы. Таму жадаю вам усяго самага светлага, самага радаснага, найлепшага. Дзякуем Белтэлерадыёкампаніі, тэлеканалу Беларусь-3 за магчымасць правядзення гэтай трансляцыі для ўсёй Беларусі, каб атрымаць гэтае благаслаўленне святога Айца і выслухаць яго пасхальнае пасланне на гэты год. З вами быў брат Вадзім Войцік, капуцын. Няхай гэтае свята заўсёды распраменьвае гэты ласкі, усё, што вам патрэбна, дае надзею і сілы на жыццёвы шлях. Христос уваскрос, сапраўды уваскрос.